Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Ну што ж, пасля невялічкая перапынку, але ізноўку з намі нашыя калегі, журналісты-расследавальнікі бюро Медыа, Ксенія Везнікоўца. Прывітанне, Ксенія. Добрый день. І Алесь Ярашевич. Прывітанне, Алесь. Прывітанне всім. Давно не бачылі менавіта вось Алеся, нешта ты адышоў ад эфірнай дзейнасці, не прыходзіў, але адразу, як вось Ксенія сказала, што гэта твоя праца, ты бамбануў такое расследаванне пра дзейнасць дома Москвы ў Мінску. Не на ноч будзе ўзгаданая гэтая структура, тым не менш, чаму ты вырашыў звярнуцца менавіта да гэтай тэмы, да гэтай структуры, да гэтага чортавага дома? Ну, мы давно, в принципе, займаемся темой, даследуем дзейнасць расійскай мяккай сілы ў Беларусі. Раней рабілі расследаванні пра іншыя арганізацыі, прынамсі пра такую арганізацыю, якая называецца Праўфонд расійскі, які таксама выдзяляе грошы розным прарасійскім актывістам Беларусі і гэтак далей. Там у тым ліку аказвае юрыдычную дапамогу, суправаджае іх і гэтак далей. Ну і вот як бы у нас просто з'явіліся документы, якія тычацца дома Москвы ў Мінску, і мы вырашылі зрабіць матэрыял пра гэты дом, тому што гэта заўважная такая пляцоўка ў Беларусі, у цэнтры беларускай сталіцы ў Мінску, дзе збіраюцца розныя там прарасійскія актывісты, ладзяцца розныя прапагандысцкія мерапрыемствы, выставы, там фестывалі, розныя там, ну і іншыя розныя мерапрыемствы. Ну, неяк нельга было не абмінуць увагай. Ну, больш падрабязна пра тое, што там адбываецца і якім чынам, мы, безумоўна, зараз пагаворым, але я вось, ты так абмовіўся такім словам, ну, у нас з'явіліся там нейкія дакументы, то бок паслаў вароне Бог кавалак сыра, да, вот так з'явіліся, да, самі вот з'явіліся. Ксенія, вот ты хоць правду скажы, вижу по яго хітрым вачам, што правду не скажа. Адкуль з'явілася што? Поделились. Ну, поделились, да, действительно. У нас был большой проект совместно с UCCRP, дорогие соотечественники, который мы разрабатывали. И вот в рамках этого проекта как раз Олесь работал с документацией и выпустил вот это большое расследование про фонд, про мягкую силу, как она действует в Беларуси. И как бы, по сути, вот это расследование про дом Москвы в Минске, это такое своего рода, если не продолжение, то ответвление этой темы, присутствие вот этой вот русской мягкой силы в Беларуси и ее влияние на общество. Ну, як вы паведамляеце у сваім расследаванні, тэкст, дарэчы, гэта расследаванне ёсць і ў апісанні да гэтага стрыма, і актыўная спасылачка ў анонсе да гэтага стрыма таксама на сайце Еўрарады. Ну і, безумоўна, сайт бюро Медыа. Заходзім па спасылачцы и читаем. Что? Must have. Обязательно нужно заходить и читать. Ну, так правильно, ну, конечно. Тут набрались от датских коллег уже. Must have им там всякие давай. Говорю просто, обовязково заходим, знакомимся, читаем, робим высновы. 270 тысяч листов Московского дома суайчынніка стала, вот, потрапіла да датскай грамадскай тэлерадыёкампаніі, і гэтымі здабыткамі калегі падзяліліся з расследавальнікамі бюро Медыа. Бюро, безумоўна, і вывучыла іх. Ну і, як вы пішаце, вывучыла дакументы з уцечкі, даследавала афіцыйныя сайты і паблікі, пагаварыла с экспертамі і расказваем, як маскоўская ўлада прасоўвае свае геапалітычныя інтарэсы. Але пачынаем усё з таго, што ўсё ж такі сябе структурна уяўляе гэты дом Москвы ў Мінску. Як там падзагаловак ідзе, кадры вырашаюць усё, то бок што за кадры, што вот структурна сябе уяўляе гэтая, вот, ну, здавалася б, такая патрэбная арганізацыя, ну надо ж падтрымліваць вот суайчыннікаў, і што ж там насамрэч сябе ўяўляе гэта, Алесь? Ну, у Москве ёсць такая арганізацыя, якая называецца Московскі дом суайчынніка. Яна даўно ўжо існуе, і яе асноўная місія працаваць з рускамоўнай дыаспорай, альбо як яны называюць, суайчыннікамі за мяжой.
Гэтая арганізацыя Маскоўскі дом суайчынніка, яна падпарадкоўваецца маскоўскаму ўраду. То бок, ну, фактычна сабяніну зараз, так. Але ну і за дзейнасць гэтай арганізацыі адказвае дэпартамент там па знешніх сувязях, то бок фактычна як бы міністэрства замежных спраў пры маскоўскім урадзе, як то бок яно курыруе дзейнасць гэтай арганізацыі. І ў гэтай арганізацыі ёсць філіялы ў розных краінах, то бок прадстаўніцтвы, да? Дамы Масквы, там у Мінску, у Ереване, у Сухуме. Раней быў дом Масквы ў Літве, яго закрылі, яго не дабудавалі нават. Раней быў дом Масквы ў Рызе, ён таксама быў зачынены пасля вайны. Быў дом Масквы у Сафіі, але ён, гледзячы па іх сайце, таксама не дзейнічае. Ну і засталіся вот дамы Масквы ў краінах СНД, як бы і найбольшую актыўную дзейнасць якраз такі вядзе гэты, ну, дом Масквы ў Мінску, бо мы, напрыклад, калі там глядзім на бюджэты Маскоўскага дома суайчынніка, то бок такой галоўнай арганізацыі, да, то ў 22-м годзе яны, напрыклад, найбольш грошай выдзелілі менавіта на дом Масквы ў Мінску. А гэта, я нагадаю, год, калі пачалося паўнамаштабнае ўварванне Расіі в Украіну праз тэрыторыю Беларусі, але тым не менш вот маскоўскія ўлады вырашылі як бы значныя сродкі, там размова ідзе пра сотні тысяч даляраў выдзеліць на дзейнасць дома Масквы ў Мінску, бо лічаць гэта, як-то, я так разумею, важным такім кірункам сярод іншых дамоў Масквы ў іншых краін. Алесь, я пераб'ю. Ксенія, ўсё ж такі, от глядзі, бюджэты ж ты у грашах знаешься, добра? Я хорошо разбираюсь, да. Бюджэты ж яны плануюцца загадзя. Это ж не тое, што вот мы там у 22-м годзе вырашылі на 22-й год нам выдаць такую-то суму. Гэта яшчэ загадзя. У 21-м годзе планавалі, што будзе ў 22-м годзе падвышаны вялікі, як кажа Алеся, бюджэт. То бок, можна гэта казаць, што прынцыпе нейкая падрыхтоўка было для нечага, яны гэтыя бюджеты с некими мэтами подвышали. Ну, смотрите, да, в 22 году, когда объявил Путин войну Украине, да, сюрпризом это по большому счету стало для обычных рядовых граждан, да, то есть логично предположить, что, скорее всего, в Кремле, где, собственно, и планировалась эта война, наверняка они ее там не за месяц запланировали и не за два, да, то есть это была организованная операция, к которой готовились, и это было видно, потому что как бы происходило в феврале 22 года, да, то есть логично, если у тебя есть определенная информация, да, то есть если ты располагаешь информацией о планах на будущее, ты можешь это будущее подкорректировать и по другим интересующим себя направлениям. И здесь ровно такая ситуация, да. Как Олесь отметил, мы сравнивали, да, как бы сколько выделяют Белорусскому дому в Минске и сколько там в Сухуми и в Ереване. И цифры в Минске, они кратно выше, да, чем по тем регионам. О чем это говорит? Это говорит о том, что для Москвы, для официальной России, для официальной Москвы направление работы с Минском и с так называемыми соотечественниками, да, то есть протаскивать свои вот эти идеалы русского мира и свою пропаганду кратно важнее, да, чем в других менее перспективных для них сейчас регионах, да, и, собственно, почему так происходит, здесь, наверное, уместно сравнить историю с Крымом и с Донбассом, да, потому что если вспоминать как бы историю Донбасса, этого региона, да, то есть в период вот этой индустриализации туда свозилось очень много русскоговорящего населения, да, что в перспективе послужило тому, что это русскоговорящее население, которое уже было знакомо с российской культурой, да, в период как бы 2014 года и до этого уже было обработано, да, по методичкам, да, и уже часть русскоговорящего населения была подогрета и поддержала идею того, чтобы Крым стал частью России, да, что мы видим в Беларуси. У нас действительно, если говорить там про в общем, да, про страну, то есть у нас большое присутствие российского языка, да, то есть он у нас закреплен на государственном уровне, и объективно на русском языке говорят в Беларуси больше людей процентарно, да, чем на белорусском. Понятно, что там после 2020 года ренессанс белорусского языка произошел, но тем не менее российский язык, российская культура занимают очень большое количество места, да, в
жизнях белорусов, да, и, соответственно, тут уже есть подготовленный вот этот плацдарм, да, с которым можно работать и просто развивать уже на базе этих штук какие-то свои вот эти вот мысли, подкидывать свои пропагандистские нарративы, подкидывать свои идеи и развивать и качать население, как минимум какую-то часть, да, которая тяготеет к этой идее, уже как бы ее можно подогревать. Ну і я Да. просто бачу таксама з перапіскі, што гэты бюджэт ён в прынцыпе мяняўся, да, яны там у 21 годзе зацвердзілі адныя лічбы, а потым вымушаныя былі іх карэктаваць, таму што фактычна стала немагчымым там фінансаваць дзейнасць дамоў Масквы ў Европе, да, і ў іх нейкія сродкі вызваліліся, так, і яны перанакіравалі іх там на дом Масквы ў Мінску, бо лічаць Беларусь там важным кірункам. Мне здаецца, Путін просто не давярае Лукашэнку, і ў абыход Лукашэнку на всялякі выпадак, калі раптам Лукашенко пачне як бы манеўраваць, пачне як бы наладжваць там нейкія сувязі з заходнімі краінамі, у процівагу інтарэсам Крамля, альбо раптам Лукашенко сыдзе з улады, згубіць сваю ўладу, то трэба мець як бы запасны варыянт, як бы, да, сетку арганізацый, якая на всялякі выпадак падхопіць там расійскі сцяг, выйдзе на вуліцы, пачне як бы патрабаваць там, напрыклад, далучэння Беларусі, поўнага там далучэння Беларусі ў склад России, то бок быць падрыхтаваным да такого развіцця падзей. Ну да, потому что если рассматривать опять же ситуацию с Крымом, да, то есть Россия протаскивала своего, да, пророссийского кандидата Януковича, да, назвать Лукашенко пророссийским на 100%, наверное, все-таки сложно, да, потому что как партнер он довольно-таки ненадежный пассажир, да, то есть он постоянно о чем-то договаривается, потом передумывает, соскакивает, то есть он вообще в принципе чемпион сидения на нескольких стульях сразу и одновременно, да, и здесь как бы логично, что сегодня он там поддерживает, например, там идеи русского мира и как-то их даже сам культивирует и поощряет, да, в какой-то другой момент у них там с Путиным какое-то недопонимание, или он чувствует свою какую-то личную угрозу своей легитимности на посту, которую он занимает, да, и он начинает от России дистанцироваться, да, и начинаются опять вот эти вот классические заигрывания с Западом, да, то есть назвать его полноценным партнером, которому можно довериться, ну, сложно, ну, как бы по большому счету, сколько лет прошло, он даже однозначно как бы не может ответить на вопрос, чей Крым, да, как бы, ну, ни туда, ни сюда. Поэтому, конечно же, ну, как отметили аналитики, с которыми говорила Лесь, Россия не любит класть яйца в одну корзину, вот, и нужно как бы страховаться, да, потому что сегодня у Лукашенко есть, завтра его нет, или он в каком-то опять не том расположении духа, да, и он не расположен к России, там, к политике, которую они ведут, и все, до свидания, как бы. Поэтому, конечно же, нужно страховаться, нужны свои какие-то идейные лидеры, которые будут чуть что подстраховывать, да, если вдруг что. Але Алесь, мы пераскочылі на тэму фінансаў таксама з вельмі такой цікавай тэмы. Ну вот здавалася б, Маскоўскі дом у Мінску такая, ну збольшага такая здавалася б структура, якая падтрымлівае нейкія там культуру рускамоўным, там арганізоўвае нейкія там святы, мерапрыемствы, там песні, пляскі, бліны, масленіцы, ўсё астатняе такое. Але калі паглядзець на тое, вот вы звяртаеце увагу на тое, што дом гэты быў пабудаваны крыху больш за 20 гадоў таму. Яшчэ тады этот самы Лужкоў ініцыянаваў гэтае будаўніцтва, Лукашенко яго падтрымаў, і ў такім старым стылі барочным, як яно правильно называется, ну, карацей кажучы, так як панскі маёнтак у цэнтры Мінска пабудавалі, навабуд такі зрабілі, і з выгляду сапраўды упісалася ў краявід домік такі прыгожы. Але хто узначальвае гэты домік, хто там кіраўніком быў, там, ну, кіраўнікі мяняліся, але ёсць адзін нюанс цікавы, на які вы звяртаеце ўвагу, калі ласка. Ну так, сапраўды, мы як бы дасканальна вывучылі біяграфію двух асобаў, дзейнага кіраўніка дома Масквы ў Мінску і ягонага папярэдніка. Ну, я пачну з ягонага папярэдніка. Гэта даволі такая цікавая асоба, гэта былы вайсковец, дэсантнік, генерал-майор запаса, яго завуць Олег Чарнавуз. Ён там родам з Беларусі, з Мінска,
але як бы фактычна ўся яго жыццё было звязана з расійскім войскам. Ён служыў у дэсантных вайсках і даслужыўся аж да намесніка кіраўніка штаба дэсантных войск России и так далей. Там у сваіх рэзюмэ, у сваёй аўтабіяграфіі ён пазначае, што ён удзельнічаў у 2 войнах, таких знакавых для России, мне здаецца. Это другая чеченская война и война России супраць Грузии. То бок, это непросты чалавек с таким вайсковым бэкграундом. И мне здаецца, что Маскоўскому раду было важна менавіта паставіць ва кіраўніцтве Дома Москвы таких людзей, якія лаяльныя, па-першае, да, сваі, скажем так, і якія там цвёрдаю рукою будуць як бы рабіць тое, што загадваюць зверху. І мы, напрыклад, бачым просто, что у тым жа Крыме альбо на Донбасе расійцы альбо расійская мягкасіла, яна ў тым ліку апіралася, напрыклад, на вайскоўцаў, апрацоўвала як бы, да, вайскоўцам у Крыме, напрыклад, да, каб яны прысягнулі на вернасць России. Другі чалавек, які прыйшоў ужо пасля Чарнавуса, гэта ён не беларус. Ён сам якраз таки ураджэнец Крыма. Ён нарадзіўся в Севастополі і завуць яго Владимир Стручков. Ён доўгі час узначальваў Дом Москвы ў Севастополі і быў дэпутатам мясцовага савета гарадскога ад партыі Русский блок, да, якая ўжо назва сама ўжо гаворыць за сябе. І калі пачаліся ўсе гэтыя падзеі ў Крыме, ягоная анексія, то у тым ліку расійскім уладам трэба была фармальная нагода як бы, да, для ўварвання на тэрыторыю Крыма. І тады крымскія дэпутаты галасавалі за тое, каб Севастополь і Крым увайшлі ў склад России. І таксама Стручков, ён быў адным з тых дэпутатаў, які прагаласаваў за тое, каб Севастополь прынамсі увайшоў у склад России. За гэта ён атрымаў медаль, якая якраз таки, нагода да якой была анексія Крыма. І украінскія ўлады ўнеслі ў яго санкцыйны спіс, дзе ён дагэтуль знаходзіцца. І тут якраз таки бачна, што этот чалавек прыйшоў кіраваць Домом Москвы ў Мінску прыкладна ў 2024 годзе, пасля таго, як ягоны папярэднік сышоў у адстаўку, і было бачна, што расіяне як бы робяць стаўку на людзей, якія маюць досвед, напрыклад, досвед у тым, як памагатыя, да, для расійскіх войскаў. Бо мы ведаем, што, напрыклад, расіяне шмат працавалі, як я ўжо казаў, з крымскім рэгіёнам, з Донбасам, каб знайсці там сваіх людзей, працавалі менавіта праз такія арганізацыі, як Дамы Москвы. І Стручков, які якраз таки узначальваў гэты Дом Москвы, ён прыйшоўся як бы, такі чалавек якраз такі падышоў, да, расійскім уладам, і яны яго паставілі ў кіраўніцтве Дома Москвы ў Мінску. Вы адшукалі толькі одно інтэрв'ю Стручкова, і у гэтым інтэрв'ю вы звяртаеце ўвагу, што ён хваліцца, што ў 24 годзе на іх пляцоўцы прайшло больш за 70 мерапрыемстваў, якія наведалі звыш 12 000 чалавек. І сярод падзеяў ён там называе выставы, канцэрты, фестывалі, спектаклі, творчыя сустрэчы. Але далей ты пішаш: ва ўцечцы мы знайшлі больш падрабязнасцяў пра тайную місію Маскоўскага дома суайчынніка і іх бюджэт. Тайная місія ўсё ж такі у адпаведнасці са знайдзенымі дакументамі. У чым? Алесь, Ксенія? Я могу распавесці. Там такая гісторыя, што калі, напрыклад, просто зайсці на сайт Дома Москвы ў Мінску, то там будзе напісана, што мы там грамадская арганізацыя, якая заснавана для таго, каб развіваць супрацоўніцтва паміж двумя краінамі у гуманітарнай сферы, каб наладжваць сувязі паміж бізнесоўцамі і гэтак далей.
Ну тое, што робяць як бы там дыпламаты розных краін і гэтак далей, як бы ну просто такія стасункі, дзелавыя стасункі, гуманітарныя стасункі паміж людзьмі. Але калі як бы заглянуць у документы, да, вот там шмат вельмі справаздачай в этой тексце ёсць, дзе маскоўскі дом суайчынніка ён опісвае свае мэты, якія ён ставіць перад сабой, чым як вы накірункі, да, чым яны займаюцца, да, і там яны, напрыклад, кажуць, што яны падтрымліваюць рускую культуру і мову, яны хочуць, каб суайчыннікі за мяжой, то бок там беларусы, якія размаўляюць па-руску, там ці этнічныя расіяне, якія жывуць у Беларусі, захавалі сваю агульную ідэнтычнасць і гістарычную памяць. Яны ставяць перад сабой такую мэту, як змагацца з русафобіяй і антырасійскімі настроямі. Ну і такая важная місія, мне здаецца, якую яны прапісваюць у сваіх документах, это вот кансалідаваць вот это вот все рускамоўнае насельніцтва і інтэграваць яе ў прастору, якую яны называюць рускі мір ці рускі свет, як бы вот. На сайтах этой інфармацыі немагчыма знайсці, да, то бок у афіцыйных нейкіх там рэлізах і гэтак далей этой інфармацыі таксама няма, што яны як бы змагаюцца з русафобіяй, антырасійскімі настроямі, што яны, значыцца, выбудоўваюць, кансалідуюць і выбудоўваюць як бы суполку людзей, аб'яднаных вакол ідэі рускага света. Гэтага нічога як бы у афіцыйных нейкіх публічных дакументах няма, але яны ёсць ва ўнутраных дакументах, і гэта як бы паказвае, што ну вот яны атрымліваюцца хаваюць сваю сапраўдную місію, да, сваю сапраўдныя мэты ад людзей. І тут мы падыходзім да вельмі такога важнай тэмы, гэта тое, з кім ўсё ж таки, ну, на якую мэту працуе, уже стала зразумела, а з кім ён супрацуе у Беларусі гэты дом Москвы, то есть хто яго партнёры, хто яго падрадчыкі, умоўна кажучы, то бок хто ўсе гэтыя людзі без падтрымкі дзейнасці, з якіх дом Москвы, ну, напэўна, не быў бы так эффектыўны у сваёй дзейнасці. Я думаю, что Олесь тоже Олесь, давай. расскажет про это. Добра, я тады магу крыху слова про бюджэт для пачатку распавесці, каб разумець. Мы, напрыклад, тут калі рабілі расследаванне пра праўфонд, іншую арганізацыю расійскай мяккай сілы ў Беларусі, то яны ў Беларусі запускалі такі цэнтр прававых кансультацый, да, і каб юрыдычна суправаджаць там прарасійскіх актывістаў, пракрамлёўскіх актывістаў у Беларусі. І мы знайшлі інфармацыю, то што за некалькі гадоў яны на адкрыццё і дзейнасць гэтага цэнтра юрыдычных кансультацый яны накіравалі прыкладна там 260 тысяч доляраў. Это там з 21 по 24 год. А вот бюджеты дома Москвы ў Мінску яны сапраўды ўраджваюць. Яны як бы складаюцца з двух частак. Першая частка гэта грошы, якія ідуць на падтрыманне дзейнасці дома Москвы ў Мінску. Бо гэта вялізны будынак, 4 паверхі, там працуе каля 30 чалавек. Як бы трэба шмат грошай, каб там яго абслугоўваць, людзям плаціць заробкі. І мы бачым, што кожны год яны выдзяляюцца на вот падтрыманне і заробкі, ну, прыкладна там 20 мільёнаў расійскіх рублёў, гэта ну, прыкладна таксама там 250 тысяч доляраў штогод. Асобны бюджэт у іх ёсць менавіта на мерапрыемствы, якія яны ладзяць, у тым ліку там розныя прапагандысцкія мерапрыемствы і гэтак далей, якія важныя з пункту гледжання прасоўвання ідэй рускага свету ў Беларусі, рускага міру ў Беларусі. І там бюджэты значна большыя, і там яны перавышаюць 400 тысяч доляраў штогод, і агулам атрымліваецца на дом Москвы ў Мінску сыходзяць у цэлым там 600 тысяч доляраў на один год. Да? Гэта вялізныя грошы. Як бы, мы не ведаем, напрыклад, колькі там расійскае Россупрацоўніцтва выдзяляе на свае рускія дамы ў Беларусі, але як бы я там размаўляў з экспертамі, якія даследуюць даўно гэту тэму, яны былі ўражаныя вельмі гэтымі лічбамі. І сапраўды як бы у дома Москвы ў Мінску альбо там маскоўскага дома суайчынніка ёсць партнёры даўнія такія, мы пра іх расказвалі раней.
гэта такі даволі адыёзны прарасійскі актывіст Сергей Лушч. Ён калісьці ў Беларусі заснаваў такую арганізацыю, якая называется Русь маладая. Як бы яны чым вядомыя тым, што яны раздавалі георгіўскія стужкі на вуліцах Мінска, напрыклад, альбо удзельнічалі ў гэтай акцыі бессмяротны полк і гэтак далей. Да гэтага Лушч, калі быў малады, ён быў, скажем так, сябрам такой арганізацыі, якую праваабаронцы называюць антысеміцкай і неонацысцкай. У яго такі ёсць крыху бэкграунд ненацысцкі, але потым ён вырашыў, як бы, што называецца, пайсці у вялікую палітыку. Спачатку з'явілася ў гэта Русь маладая, а потым, калі здарыліся пратэсты 2020 года, тады было вельмі шмат размоваў пра тое, каб нейкую рэформу там канстытуцыі зрабіць, каб з'явілася шмат партый, парламент, дзе былі б дыскусіі, гэтак далей. Ну і Лушч, што называецца, падсуеціўся, і ён тады хацеў зарэгістраваць прарасійскую партыю, якая называецца «Саюз». Але беларускае міністэрства юстыцыі, я думаю, што ў той перыяд вельмі баялася розных рухаў, у тым ліку з боку прарасійскіх актывістаў, і адмовіла яму рэгістрацыі. Яго не атрымалася. Тады ён эту сваю Русь маладую перайменаваў у рух «Саюз», да, так называецца ягоная грамадзянская арганізацыя. І зараз гэта асноўная арганізацыя, ад імя якой ён выступае. У іх офіс знаходзіцца каля дома ўрада, у самым цэнтры Мінску. Яны не саромеюцца, на сваім сайце пішуць, як яны збіраюць гуманітарку для жыхароў Донбаса, а потым хваляцца, што гэтая гуманітарка не толькі да жыхароў Донбаса даязджае, а і да расійскіх вайскоўцаў. Ёсць на сайце руха «Саюз» здымкі, дзе Лушч стаіць у атачэнні расійскіх вайскоўцаў у балаклавах, якія там у Запорожжы ці нейкіх іншых рэгіёнах, акупаваных тэрыторыях Украіны, куды яны гэтую гуманітарку прывезлі. Ну і ён там падае, напрыклад, на сайце сваю біяграфію і кажа, што ён як бы выступае за тое, каб Беларусь і Расія фактычна былі аб'яднаны ў адну дзяржаву. У одну дзяржаву, і ён як бы тут маецца на ўвазе не вот эта вот саюзная дзяржава, якая існуе, да, а фактычна размова ідзе пра тое, каб Беларусь стала часткай Расіі, да, частка рускага свету і гэтак далей. Ён свае погляды не хавае, і вот ён быў і ёсць кіраўніком гэтага цэнтра прававых кансультацый, і аказваецца таксама ён стварыў іншую арганізацыю, якая атрымлівала грошы ад Маскоўскага дома суайчынніка на тое, каб праводзіць і ладзіць розныя мерапрыемствы ў доме Масквы ў Мінску. Там і фестывалі, і кніжныя выставы, і школа журналістыкі для моладзі, і святкаванне там Дня народнага адзінства і гэтак далей. Ён даволі такую крупную суму атрымаў, і стала зразумела, што вот этот чалавек, ён, оказывается, корміцца не толькі як бы, да, ад там прафонда, да, атрымлівае грошы, а атрымлівае грошы ад маскоўскага ўрада. Ну і няблага жыве, як бы. Там яго часта запрашаюць у дом Масквы ў Мінску, каб ён ладзіў розныя там трэнінгі. Саюз праводзіць, ягоная арганізацыя «Саюз» праводзіць там свае сустрэчы, дзе яны абмяркоўваюць там, што яны зрабілі, што трэба зрабіць у будучым і гэтак далей, і гэтак далей. Ну, то бок, такая персона, якую, мабыць, Масква бачыць адным з лідараў, да, такой прарасійскай сілы ў Беларусі, то бок сваім такім стаўленнікам у Беларусі, як мне падаецца, калі яна яму настолькі давярае, што выдзяляе такія значныя сродкі на дзейнасць. Адчуваю, што как-то ў небяспецы нейкай знаходзіцца Олег Гайдукевич, слухаючы Алеся зараз. Такі прарасійскі таксама, мне так падаецца, палітык, які скіроўвае туды свае спадзяванні на падтрымку. Слухай, ну вот мы столькі геніальны чалавек гэты Лушч. У яго там і цэнтр вось гэтых, як там называецца, цэнтр сучасных сацыяльных тэхналогій, які за гранты, грантасмок, вот тут, бачиш,
з таго боку грантасмокаў не бачаць. За гранты маскоўскія праводзіць розныя фестывалі, выставы і ўсё астатняе такое журналісцкае медыасферу, святкаванне дня абаронца айчыны, міжнароднага жаночага дня, все што хочаш. З іншага боку, як палітычныя нейкія амбіцыі, падтрымка расійскіх акупантаў і гэтак далей. Ну цяжка, конечно, поверыць, што ўсё гэта робіць ён адзін без падтрымки ФСБ. Але вось у нас сёння быў эфир с тэалагіняй і эксперткай у галіне рэлігіі, палітыкі і абароны правоў Наталья Василевич, і яна сказала, што яны цікавіліся домам Москвы у тым сэнсе, з кім па рэлігійных накірунках ён падтрымлівае контакты, куды таксама там расійскія рублікі цякуць і дзе рускі мір таксама атабарыўся. На жаль, мы не змаглі тэхнічна зараз далучыць Наталью да нашага стрыма, але я ведаю, што яна глядзіць, яна слухае, бо ёй цікава вось это дзеянне рускага міру. Вось гэты накірунак менавіта можа быць супрацы з нейкімі рэлігійнымі структурамі, з тым же самым Свято-Елисаветинскім манастыром. Вы зараз разглядалі, аналізавалі, бачыце яго, ці вот, таму што неяк так вот, мне падаецца, про Лушча і яго структуры расказалі, а ёсць ж вот той же самы манастыр. Ёсць там розныя актывісты кшталту Мерсалімавай там і іншых, яны ж таксама как бы не за там просто так бегаюць і каларадскія стужкі раздаюць. Ну, в целом можно сказать, что просто все гэтыя организации российской мягкой силы, яны як бы у іх такая мэта наладзіць як мага шырэйшае супрацоўніцтва з рознымі дзяржаўнымі, у тым ліку дзяржаўнымі установамі Беларусі. Калі просто мы аналізавалі, напрыклад, мерапрыемствы, якія адбываюцца у доме Москвы ў Мінску, то бачым, што там вельмі шмат робіцца для моладзі і, напрыклад, для навучэнцаў сувораўскага вучылішча, так? Таксама на мерапрыемствах, якіх ладзіць дом Москвы ў Мінску, прыходзяць чыноўнікі. Там кіраўнік Мінгарвыканкама, напрыклад, часто бывае на мерапрыемствах, альбо ягоныя намеснікі і гэтак далей. Вот тут у 2023 годзе ладзілася такая выстава, якая называлася «Звычайны нацызм». І яна праходзіла якраз такі ў доме Москвы ў Мінску. Ну і на гэтай выставе яны расказвалі пра злачынствы, да, украінскіх неанацыстаў на Донбасе, як яны гэта называюць. І адкрываць гэтую выставу ў Мінск прыехаў кіраўнік службы знешняй разведкі Сергей Нарышкін. І яго суправаджалі высокапастаўленыя беларускія чыноўнікі, якія там падчас гэтага мерапрыемства там кляліся у вернасці там Расіі і гэтак далей, падтрымлівалі ўсе гэтыя прапагандысцкія наратывы і таму падобнае. Ну так што як бы тут яны вядуць такую шчыльную як бы працу з чыноўнікамі, каб займець сабе такіх лояльных прыхільнікаў, да, рускага свету у Беларусі. Там Лукашенко не ходзіць, напрыклад, у дом Москвы ў Мінску, але іншыя высокапастаўленыя чыноўнікі там бываюць на мерапрыемстве. Ну, а если касается религии, насколько я понимаю, в документах прям каких-то, какого-то права там поворота на религию совсем не было, но тем не менее, если мы говорим про отдельную единицу, как Свято-Елисаветинский монастырь, да, это в первую очередь представитель Русской Православной Церкви в Беларуси, да, и это довольно крупное учреждение, у которого настолько обширная инфраструктура, которая, в принципе, даже позволяет не то, что там объединяться с какими-то юрисдикциями, как Дом Москвы в Минске, да, а за счет как бы своей инфраструктуры самим проводить вот эту вот деятельность, да, которая способствует развитию и культивированию русского мира. И это было прекрасно видно там сразу после начала войны, вот 22-23 год, это, наверное, пришелся пик, то есть они даже не скрывали особо, да, что они этим занимаются, наоборот, они как бы это педалировали, да, на всеобщее обозрение, они там с этим Николаем Гавриловым
минимум, они там постоянно собирали гуманитарку, да, но когда дело коснулось, они такие, ну, блин, это вот не мы собираем, это вот люди приносят, а мы только отправляем, это люди виноваты, это они спонсируют войну, а мы тут ни при чем, да, мы только как бы вот такой... как бы агрегатор, да, который помогает собирать там какие-то вещи там на нужды российской армии в Украине и какие-то средства, например, там на машины, там на вооружение, еще на что-то, да. То есть у них было очень много мероприятий, где вот прям вот в традициях русского вот так называемого мира, да, когда дети машут там какими-то флагами российскими с триколором, да, там везде эти георгиевские ленты, все вот это ультра какое-то военизированное, вот ты смотришь, и у тебя прям четкое понимание, что ну вот просто турбонацики, да, то есть и они эту деятельность довольно-таки много и обширно продвигали, и у них же есть еще отдельная инфраструктура, да, то есть есть школа у них, во-первых, их православная, во-вторых, у них было такое объединение, как движение «Орлят», где как раз-таки тоже детей, как бы молодежь приучали, приспосабливали любить как бы потенциально новую родину, да, то есть это рисование каких-то открыток там военным российским, в Украине в утешение, да, там какие-то написания стихов, там а-ля «Слезы Донбасса», там «Уголь Донбасса», какие-то бесконечные выставки, приглашались писатели, которые пишут на тему Донбасса, то есть вот это вот постоянное продвигание идеи про там фашистов, нацистов и вот это вот все, что очень любит рассказывать Кремль несведущим, да, то есть вот как бы если говорить про Свято-Елисаветинский монастырь, вот конкретно в идее продвижения русского мира они настолько преуспели, что просто, ну, было какое-то время, что вот даже независимые СМИ, не было таких СМИ, которые просто, мы уже не могли это все игнорировать, да, то есть настолько как бы разрослось их влияние в Беларуси. Слушайте, ну вот ўсё ж таки вельмі важная тэма, Алесь, вот добра, что вы у бюро гэтае подняли, мы перыядычна таксама на гэтыя тэмы разважаем, але мне падаецца, что нават гэтае ваше расследаванне, гэта вы показалі нават не одну вот эту щупальцу гэта спрута рускага мира, які засеў у Москве, а где-то яе один нейкі кончик ці одну присоску на гэтым щупальцы, потому что такая широкая сетка, столькі задзейнічана ўсё, столькі грошай за столькі гадоў усяго было зроблена гэтымі структурамі, что тут расследовать і каб показать усю гэтую сетку. Ну вот калі вот вы здолелі гэтае зрабіць пры падтрымцы той же самой хрысціянскай візіі, там іншых можа быть арганізацыі, структур, бо гэта было б вельмі важная тэма, тому что як по мне вельмі вялікая пагроза ад іх дзейнасці для суверэнітэта і незалежнасці і ввогуле для беларускай нацыі. Як ты лічыш? Ну, конечно, мне здаецца, что этой организации Москвой як раз таки падтрымліваюцца дзеля того, каб трымаць Беларусь у сферы свайго уплыву і пры неабходнасці, калі раптам будзе такі момант, просто выкарыстаць іх, каб потым акупаваць Беларусь, як бы, да, як сваіх памагатых, якія просто у гадзіну X, як бы, да, будуць там, не ведаю, штурмаваць нейкія, захопліваць будынкі, грубо кажучи, браць уладу, ці просто при падтрымцы там расійскіх вайскоўцаў, як это было, напрыклад, там у Крыме і Донбасе. І сетка сапраўды як бы вялікая. Давно як бы казалі, что так, мы ведаем, что гэтыя людзі там атрымліваюць грошы з Москвы і на гэтыя грошы як бы прасоўваюць там наратывы, ладзяць іншую дзейнасць і так далей. Але мне здаецца, чым важнае наше расследаванне і про Дом Москвы ў Мінску, і про Профонд, там іншыя арганізацыі, это про тое, что мы показываем, а колькі менавіта гроши выделяюць, на что их выделяюць, хто гэтыя грошы атрымлівае і так далей. Ну, мы будем сачыць за гэтай тэмай, працягваць, і думаю, что заўсёды мы адкрытыя да супрацоўніцтва з іншымі арганізацыямі. Дарэчы, хрысціянская візія — гэта адна з арганізацый, з якой вот Ксенія, моя калега, рабіла расследаванне разам пра Свято-Елисаветинский монастырь. Так что у нас ужо некалькі як бы ёсць таких расследаванняў на И про гэту тэму. Гаврилова, кстати, тоже. Так. Да.
Так что я думаю, мы просто будем працягваць займацца гэтай тэмай. А вот Зміцер добра, што падкінуў ідэю, потым на падставе нашых расследаванняў можна будзе сапраўды спрабаваць зрабіць нейкую такую мапу прарасійскіх арганізацый у Беларусі, каб просто людзі ведалі, адкуль ідзе небяспека. Ну и вообще, кстати, я хотела бы еще подчеркнуть, что я вот в нашей миссии вижу не только точечно рассказывать, сколько эти люди зарабатывают, на что они тратят, и кто точечно как бы виноват в том, что происходит. Я считаю, что в принципе важно поднимать эту тему и говорить о ней на широкую аудиторию, потому что мы не нужно забывать, что мы имеем дело с Путиным, да, у которого как бы есть сдвиг по фазе, да, в том, что он себя мнит каким-то продолжателем имперского рода, считает себя собирателем земель, постоянно вот вожделеет, горит вот этой идеей объединить все бывшие страны постсоветского пространства в единое большое государство Россия, да, и не стоит недооценивать вот эти, казалось бы, идеи сумасшедшего деда, да, полоумного, потому что на самом деле это и есть его глобальная цель. И Беларусь для него не суверенная, а именно Беларусь, не просто там какая-то губерния, а именно Беларусь в составе Российской Федерации, это то, чего он действительно хочет. Если бы была его воля, он бы, конечно же, присоединил полностью и Украину, и Беларусь, и Грузию, потому что вот он себя считает продолжателем великого императора Владимира. Вот и все. І вось тут на завяршэнне ўсё ж таки, можа быть, вы заўважылі, Алесь узгадаў падзею мерапрыемства, выставу гэту, на якую прыязджаў Нарышкін, дзе прысутнічалі розныя людзі, чыноўнікі, там вайскоўцы з беларускага бока, якія таксама выказывалі, ну, калі можа там не там сваю адданасць там Пуціну, Москве, России, але прыязна да гэтага ставіліся. Вот Лукашенко для сябе і для свайго рэжыма ніякай пагрозы у дзейнасці гэтых структураў не бачыць, не назіраецца? Ну, во-первых, опять же, да, то есть они же на как бы на большую аудиторию не рассказывают, чем они на самом деле занимаются. То есть это вот опять история, если мы говорим про российскую власть, там всегда есть лицемерие, да, то есть как бы в коробке одно, на коробке другое. И вот здесь у нас на коробке, что мы, значит, тут занимаемся какими-то там, значит, тренингами, не знаю, там читаем Толстого, занимаемся какой-то вот такой типа легкой поддержание, да, как бы русских соотечественников в Беларуси, да, но по факту внутри самой организации происходит трэш, да, то есть там, по сути, вот как бы, ну, турбонацики, да, сидят, и они как бы стараются в свою вот эту идею вовлечь как можно больше людей, до кого можно дотянуться, да, как бы и промыть им мозги в той степени, в которой как бы человек может к этому поддаться, да, как бы насколько Лукашенко может быть в восторге от такой идеи, я думаю, что не сильно, потому что, как мы уже сегодня обсуждали, да, он даже по сути как бы не сказал, да, чей Крым, да, он то как-то сближается с Путиным, да, они обсуждают какие-то вопросы касательно войны, да, вот здесь вот он ему дал там в начале войны, значит, зайти на территорию Украины, но теперь мы видим, ну, просто еще у него такое все волнообразное, да, но вот сейчас, например, какой-то, на мой взгляд, период спада, когда он, наоборот, как-то пытается дистанцироваться от войны немножко, он, наоборот, там начинает там закидывать МИД, например, про то, что идут там переговоры с какими-то европейскими партнерами, да, то есть вот опять вот эта вот шарманка, да, по 20-му разу. То есть я думаю, что, конечно же, вот если смотреть в классическом понимании на весь масштаб того, что делают такие структуры, как Дом Москвы в Минске, конечно же, Лукашенко это не понравится, потому что это угроза его легитимности, да, то есть он же понимает, что, ну, как бы, если он будет дальше себя плохо вести, да, его могут просто как бы попросить и назначить нового ставленника прокремлевского, который будет устраивать, который не будет там брыкаться, что-то крутить носом, вертеть, да, там хамить, дерзить и делать что-то по-своему, а будет вот как марионетка, как напальчиковая кукла, делать в стране вот все по методичке, как ему будет сказано. Конечно же, такой человек был бы удобен, и Лукашенко это прекрасно понимает. Именно поэтому происходит вот это вот то сближение с Путиным, когда ему удобно и что-то надо, там или газа немножко насосаться, или нефти чуть-чуть попросить, да, или кредитик какой-то, да. Ну, как бы, когда эта необходимость пропадает, у него, видимо, наступает какой-то период повышенной тревожности, да, он снова вспоминает, что Путин ему, по большому счету, конечно же, не друг, вот, и начинается опять вот это вот дистанцирование публичное, да и не публичное, я думаю, тоже. Ну что ж, дякую вялікі. Да, Алесь, толькі хутка, калі ласка.
Добра, невялікую ремарку такую. Я думаю, что Лукашенко боится таких организаций, бо по сутнасці гэта пагроза для ягонай улады. І Да. он просто можа страціць яе, як вот Ксения казала, что замест там Лукашэнкі паставіць кагосьці больш лаяльнага. Але праблема ў тым, што ён як бы зараз не асабліва моцна можа штосьці зрабіць. Я маю на увазе, напрыклад, разагнаць гэты дом Москвы альбо там закрыць гэтую арганізацыю як Рух Саюз, якую узначальвае Сергей Луж, бо у іх ёсць крыша, да? Ён не можа просто так вот наехаць на іх, таму што вельмі залежыць ад Пуціна. Ён яму вінен. Пасля пратэстаў 2020 года Пуцін ягона падтрымаў, калі ягоная ўлада вісела на валаску, я не ведаю, можна сказаць і так, як бы, да, все силовики чакалі, ці падтрымае як бы Пуцін Лукашенко ці не. І Пуцін падтрымаў Лукашенко, і Лукашенко яму вінен, і зараз таму яго зараз поле для маневра вельмі вузкае. Але тым не менш мы памятаем, что были арышты вот этих пророссийских активистов, той же Эльвиры Мерсалимовой, якая сидела на сутках, и мы, до речі, высветлили, что потом правфонд дал ей гроши на адвоката. Яны оплатили ее адвоката, як бы, да, то бок падтрымалі. Своих не бросаем, як яны кажуць, да, і гэтак далей. То бок перыядычна іх кашмараць, але так, каб як бы там закрыць этой арганізацыі, ліквідаваць іх, як гэта зроблена з шэрагам іншых арганізацый, у тым ліку незалежных СМІ, якія зараз не могуць працаваць Беларусі, но яны так зрабіць не могуць. Ну да, потому что мне упирается в не тяжко Кремль. уявить, что яны так могут заробить. Да, у Лукашенко, может, и не рад их видеть, но и как бы мощностей у него разогнать всю эту шоблу тоже нету, потому что тогда начнутся проблемы посерьезнее, и уже как бы, придется с Путиным объясняться, да, почему, собственно, вот он устранил вот это вот ядро из Беларуси. Ну, я думаю, что это будут большие для него проблемы, именно поэтому как-то, есть как есть. Вот ситуация, она вот сейчас вот в этой точке. Дякую вялікі. Они пропагандируют белорусский национализм, пишет «Зови меня просто Джек». Не, «Зови меня просто Джек». Яны, то бок мы, пропагандуем тое, каб русский свет не лез со своими русскими лаптями у белорусский дом. Дякую вялікі. Со своими русскими идеалами езжайте в Россию. Дякую вялікі. Заходзьце, кай ласка, на сайт Бюро Медыа, там ёсць больш падрабязны артыкул з усімі расследаваннямі Алексея Рашевича. Ввогуле, дзякуй нашим коллегам, журналістам-расследователям Бюро Медыа. Мы працягнем нашу супрацу і надалей будем гаварыць пра іх новае расследаванне. Ну і подписывайтеся на YouTube канал Еврорада. Жыве Беларусь. Жыве. Дякую, усяго добрага.